Я вярнулася. Размаўляць з камерай за гэты час стала яшчэ больш няёмка, таму прыйдзецца прызвычайвацца нанова. Але прывітанне, сеціва. З вами Малгарэта і вітаю ў сваім логаве. Па-першае, я б, напэўна, хацела выбачыцца за тое, што мяне не было на канале такі доўгі час. Паверце, я і сама ад гэтага ніякага задавальнення не атрымала і зрабіла ўжо нават 2 фальстарты. Калі я вось зняла штосьці, а комп мне потым на мае спробы монтажу адказаў рашучым «не». А пасля ўся тая інфа, якая была ў відэа, паспела ўстарэць, таму маем, што маем. А яшчэ я за гэтыя месяцы ўмудрылася захварэць ажно тройчы. Люблю вясну. І зусім не з'язджаю паціху з рэха, седзячы на самаізаляцыі. Але працягнем. Нейкім незразумелым чынам за час, пакуль мяне не было, нас на канале пабольшала. Не маю ніякага ўяўлення, як так атрымалася, але асобнае прывітанне ўсім, хто прыяднаўся да нашай сябрыны за гэты час. Заставайцеся, у нас весела. І, памятаючы пра ўсё гэта, я вырашыла вярнуцца з відэа, якое б расказала крыху пра мяне, а таксама пра тое, якім чынам я баўлю час, пакуль сяджу дома. Бо слабы імунітэт і схільнасць да хвароб дыхальных шляхоў у цяперашнія часы гэта не жарты. А хацелася б. А і з пачаткам лета нас усіх, здаецца, загар у гэтым годзе ў людзей атрымаецца яшчэ больш спецыфічным, чымся звычайна. Але годзе мянціць языком, пяройдзем ужо да тэмы. Пачнём з таго, што сакавіцкія навіны абудзілі ўва мне самую натуральную насталіжы. І праз гэта я пераглядзела і перачытала ўвесь бліч, з навеламі ўключна. Таму што гэта я, і спыніцца тупа на анімэ было б далёка па-за маімі здольнасцямі. А, і спадар Сагі Сусіро, который кампазітар. Гэта штосьці невераемнае. Я памятала пра тое, што саундтрэк у бліча выдатны, бо я ў свой час нават падбірала некаторыя з мелодыяў на скрыпцы. А гэта вымагала нейкай мэтанакіраванасці, так бы мовіць, бо слых у мяне далёкі ад абсалютнага. Дык вось, саундтрэк проста шыкоўны. Дадам, што большасць з мелодыяў можна знайсці проста тут на ютубе, і гэта датычыцца не толькі саундтрэкаў, але і оўпенінгаў з эндынгамі, сярод якіх таксама хапае прыгожых. А апошні эндынг, на мою думку, гэта, сапраўдны шэдэўр. Як бачыце, я люблю музыку, усялякую і розную. Але збольшага песні. Не ведаю, чаму так атрымліваецца. У мяне нават завушніцы сёння тэматычныя. Скрыпічны ключ ды васьмушка. І вось у гэты момант меў бы быць мой пераспеў No Time to Die by Billie Eilish. Але ютубчык мне сказаў, ідзі ў дупу. Таму я выклала яго асобным відосам па спасылачцы. Таксама вы яго знойдзеце унізе. Калі ёсць жаданне, можаце паслухаць, але я адразу папярэджваю, што я спела толькі палову песні, па-першае, таму што планавала ўстаўляць яе ў гэты ролік. А да таго ж з гукам я працаваць не ўмею зусім, таму хібаў там хапае. Атрымалася, што атрымалася. Спадзяюся, праз мае спевы ні ў каго мазгі праз вушы не павысякаюць. А яшчэ, як не дзіўна, я знайшла суцэльны мінус да сваёй любімай Hope. Гэта, которая 20-й, здаецца, оўпенінг з One Piece. Мінус. Я знайшла мінус на ютубе. Так што цяпер магу раўці яе пад музычку, чым бязмежна радаваць суседзяў. Выдатны план, як на мяне. Я яе акапельныя неўтанальнасці спявала, здаецца, вось у гэтым відосе. Там напрыканцы, убачыце. Гэта зноўку ж, калі хочаце пачуць мае спевы. Яшчэ нарэшце паглядзела знакаміты тайтл
Кімеці но Яйба. І неяк не моцна ўразілася, шчыра кажучы. Анімацыя там, канешне, цудоўная. Вялікі дзякуй Анібелу за пераклад. Гэта таксама трэба адзначыць. Але нейкі сюжэт там пачаўся, дай багі, у апошняй чвэрці, а да таго быў нейкі бясконцы грынд. Таму, не ведаю. Такое сабе. Вяртаючыся да музычкі на хвілінку. Калі вам даспадобы песні і ўвогуле голас як інструмент, я вам настойліва раю паглядзець і паслухаць вось гэтага хлопца. Тут вось павінна быць спасылачка, але калі не атрымаецца, то яна будзе ў апісанні. Вось вы яго паслухайце, адразу падзеліце сваё жыццё на да і пасля. Я вам гэта гарантую, бо гэты хлопец гэта штосьці звышнатуральнае проста. Талент. А таксама агромністая упартасць. Я так думаю. Праехалі музыку. Што да фільмаў, мне неяк не было настрою насамрэч глядзець іх. Таксама як і серыялы, дарэчы. Не ведаю ўжо чаму, бо звычайна я гляджу і тое, і іншае. Але за апошнія месяцы штосьці настрою неяк не было, таму тут іх, на жаль, не будзе. Але YouTube я гляджу ўвесь час. Незалежна ад таго, ці ёсць у мяне настрой глядзець фільмы, ці яго няма, YouTube я гляджу ўсё адно. Таму я вырашыла зрабіць такую сабе падборачку каналаў, якія я гляджу амаль кожны раз, калі яны запампоўваюць новыя відэа. Пераважная большасць з іх па-ангельску, не ведаю ўжо, чаму так атрымалася, але вось так. Не ўсе. Таму не хвалюйцеся, там будуць і тыя, якія здымаюць і па-расейску, і па-беларуску, і па-украінску нават. Вось. Пра каналы, здаецца, ўсё, таму кнігі. Я нарэшце пачала чытаць Марціновічаву ноч. Пачала толькі-толькі, але ўсё ж пачала. З чаго можна зрабіць лагічную выснову, што перад вамі сядзіць слоўпок звычайны. Але вы гэта ўжо і так ведалі, калі даглядзелі да гэтага моманту. Я ніколі не гляджу і не чытаю, і ўвогуле нават не слухаю нічога новага. Я нават не ведаю, чаму так атрымліваецца, але як ёсць. Яшчэ адну кніжную серыю прачытала па-расейску гэтым разам. Хронікі Сіалы Аляксея Пехава. Ведаеце, гэта быў... Я чаму ўвогуле пра яе распавядаю? Гэта быў, я б сказала, адзін з найбольш дзіўных досведаў з усіх, што я калі-небудзь мела. З аднаго боку, кніжкі як кніжкі. Нічога прынцыпова новага ў жанры яны не сказалі, але я асабіста да знаёмства з гэтай серыяй ніколі не сустракалася з такой літаратурай, якая б да такой ступені ўзбуджала фантазію. Дзеля справядлівасці моманты саспенсу ды
напружання там сапраўды цудоўна прапісаныя. Вось калі аб'ектыўна. Але ўсё астатняе народжвала ў мяне ў галаве проста шакуючую колькасць альтэрнатыўных сцэнароў. І я нават не ведаю чаму. Літаральна ў кожнай главе. Не па адным разе. У мяне у сувязі з гэтым толькі адно пытанне: курва як? Карацей, я заблыталася і не ведаю, як да гэтых твораў ставіцца. Параю, пэўна, прыхільнікам фэнтэзі, бо гэта тыповыя прадстаўнікі жанру, але потым давайце дамовімся, вы мне самі скажаце, ці адбывалася ў вашай галаве падобная сумятня падчас чытання, ці гэта са мной штосьці не так. Бо я гэтага зусім не выключаю, але хацелася б усё ж упэўніцца. Добра, дамовіліся? Окей. Ну што, на гэтай ноце, я думаю, час ужо скончваць, бо я распавяла, здаецца, пра ўсё, пра што хацела. Забыла, як я магла забыць. Crew Dragon, Falcon 9. Люблю прагрэс. Гэта было шыкоўна. Ну што, вось цяпер дакладна ўсё. Я з вамі развітваюся да наступнага відэа, якое адбудзецца, спадзяюся, што ў панядзелак. Сур'ёзна, вы не ўяўляеце, як няёмка сядзець перад камерай пасля такога перапынку. Я проста забылася на тое, як гэта ўсё робіцца. Да гэтага сапраўды трэба прызвычайвацца. Я нават не... карацей. Ставце падабайкі, калі вам спадабалася гэтае відэа, натуральна. Ці абурайкі, калі яно вам не спадабалася. Падпісвайцеся на канал, каб убачыць больш мяне. Ну, насамрэч так, але яшчэ я планую зняць відэа пра джинсы і нагавіцы увогуле. Пра тое, якімі карыстацца крытэрамі пры выбары. Вось. А яшчэ будзе некалькі тэмаў, якія не датычацца адзення. Але я таксама знаходжу цікавымі. Яшчэ ў мяне ёсць тэлеграм-канал. Калі хочаце, падпісвайцеся, ён таксама ёсць па спасылках у апісанні. А калі вы не разумееце па-беларуску, то ўсё тое ж самае, што я раблю ў тэлеграм-канале, я буду спрабаваць рабіць таксама у твітары, толькі па-ангельску. Вось. Калі гэта каго зацікавіла. Калі я ўжо скончу балбатаць? Сур'ёзна, колькі можна. Ну што, а мы з вамі пабачымся ў наступным відэа. Не хварэйце. Да пабачэння.